Што стаіць за вайсковай інтэрвенцыяй АДКБ ў Казахстан? Размаўляем з дэпутатам незалежнасці, журналістам і публіцыстам радыё «Свабода» Сергеем Навумчыкам. Добрый вечар. Добрый вечар. Лукашенко абвінаваціў замежныя сілы ў беспарадках у Казахстане, а мэтай нападу на Казахстан назваў жаданне патапіць у крыві Расею. Спадар Сергей, ці ёсць у гэтым потоку свядомасці хоць нейкая логіка? Ну, у тым, што гаворыць Лукашенко, ніколі ўжо дзесяцігоддзі няма ніякай логікі, акрамя толькі аднаго, гэта жаданне захаваць і ўмацаваць сваю ўладу. Вось тут яго, канешне, абсалютная жалезная логіка прысутнічае. Безумоўна, ніякіх знешніх там уплываў на падзеі, якія былі ў Казахстане, калі толькі выключыць магчымасць уплыву расійскіх спецслужб, калі яны, так сказать, увайшлі ў гэтую барацьбу паміж кланамі, скажем так, там няма. Я маю на увазе там уплыву Захада абсалютна, безумоўна, проста няма. Гэта ясна. Гэта найперш, канешне, сацыяльныя выступы, з аднаго боку, з другого боку, ну, это ўжо стомленасць людзей ад 30-гадовага панавання фактычна аднаго чалавека, які павозіць сябе як бай, які, так сказать, ну, просто культ асобы Сталіна, так, просто нішто ў параўнанні з культам асобы Елбасы Назарбаева. Это з аднаго боку, а з другого боку, канешне, там все ж таки ідзе і барацьба кланаў. Ідзе барацьба кланаў, вось ідзе барацьба паміж Такаевым і Назарбаевым, гэта, відаць, таксама прысутнічае, але галоўнае, што мы бачым, вось, што для нас, для беларусаў важна, гэта тое, што все ж таки людзі выказалі свой пратэст, як бы тое ні было, супраць вот гэтага 30-гадовага панавання аднаго чалавека. Дарэчы, сёння Александр Лукашенко, так паведамляе прынамсі тэлеграм-канал «Пул першага», сазваніўся з Нурсултанам Назарбаевым і абмеркаваў з ім бягучыя падзеі ў Казахстане. Паведамлялася пра тое, што акурат Нурсултан Назарбаев знік, дзесьці нават з'ехаў з краіны. Дарэчы, сам Лукашенко сёння казаў пра Казахстан, прымаючы набажэнствы ў царкве. Давайте паслухаем, што ён казаў. Мы не воюем ни за кого. Там всего лишь одна рота наших военнослужащих, миротворцев. Мы проинформировали Организацию Объединенных Наций, что мы будем помогать наладить мир. Мы в Казахстан пришли не убивать и даже не воевать. Мы люди мирные. И наши военнослужащие также мирные люди. Мы пришли туда для того, чтобы помочь им. Сейчас надо остановить братоубийственную войну. Этим мы и занимаемся. Спадар Сергей, раней Лукашенко казаў, што беларускія вайскоўцы не паедуць нейкія замежныя краіны, каб там загінуць за чыюсь там уладу. Што цяпер? Змянілася рыторыка і проста міратворчая місія? Ведаеце, ну, найперш хочу сказаць, што ў свой час Верховны Савет 12-го склікання прыняў заканадаўчы акт, які забараняе, просто забараняе пасылаць беларускіх грамадзянаў у форме, у пагонах для нейкіх баявых дзеянняў за межы Беларусі. Вот просто забараняе. І я не памятаю, каб гэты акт нават пры Лукашенку быў скасаваны. Гэта першае. Другое, статут АДКБ, куды Беларусь уступила, між іншым, она вступила з парушэннем пэўнага заканадаўства ў 93-м годзе ў гэтае АДКБ, ён не прадугледжвае ўмяшанне ва ўнутраныя справы. Гэта ўмяшанне ўсё ж такі ва ўнутраныя справы. Трэцяе, грамадзянін Лукашенко мае прыблізна такое ж права пасылаць туды людзей, як, скажем, там, не ведаю, майстар ліцейнага цеха на трактарным заводзе. Гэта прыватная асоба, ён нелегітымны, ён не прэзідэнт. За яго не было 50% плюс один голас на мінулых выбарах. Ён сфальсіфікаваў гэтыя выбары, ён захапіў уладу, ён нелегітымны, ён не мае ніякага права распараджацца лёсамі беларускіх грамадзян. Это калі браць сутнасць, а ў цэлым, безумоўна,
Ну, трэба сказаць, што удзел вось гэтай групы, гэтай нават хай сабе і роты там на 5 самалётах, між іншым, прыляцелі. Гэта, я думаю, што больш, чым рота, безумоўна. Ну, хай сабе нават і рота, але так ці інакш гэта тэрыторыя, дзе страляюць, дзе, па сутнасці, ідзе грамадзянская вайна, і гэта вельмі вялікая рызыка для вось гэтых хлопцаў, десантников ну, яны полетели з Витебской дивизии, туды полетели, між іншым, такая вось абсолютно простая параллель. Так, в 79-м годзе Витебская дивизия першая вайшла в Афганистан, і зараз вось таксама гэтая, так сказать, ну, спадкаемца юрыдычнай брыгады гэтая десантная туда полетела. Таму, конечно, з усіх бакоў гэта абсолютно неправамоцны акт. Хутчэй за ўсё, ён просто хоча замацаваць Лукашенко свае пазіцыі, каб потым, калі будуць пэўныя выступы, магчыма, яны могуць адбыцца, я маю на увазе народныя выступы ў Беларусі, калі будуць нейкія масавыя пратэсты, ён з такім жа правам на падставе такога прэцэдэнта мог прасіць у АДКБ, ну, найперш у Расіі, таксама войскаў для падаўлення народных выступаў, ужо ў Беларусі. Дарэчы, пра мэты беларускіх дэсантнікаў у Казахстане распавёў міністр Хренин, министр обороны. Давайте послушаем. Сегодня ночью данное подразделение совершило марш в район аэродрома Мачулище, где осуществлена погрузка на самолеты Российской Федерации, и в данный момент идет выдвижение к месту выполнения задач. Кроме того, по результатам состоявшегося разговора с министром обороны Республики Казахстан мы видим их полную решимость к наведению порядка и недопущению нарушений конституционного строя. В свою очередь мы готовы оказать им всю возможную помощь в рамках взятых на нас обязательств. Это быў міністр обороны Беларусі Хренин, а стало вядома, хто ўзначаліць так званыя міратворчыя сілы АДКБ ў Казахстане. На гэтую ролю быў прызначаны камандуючы ПДВ Расіі генерал-палкоўнік Андрэй Сердюкоў. Сердюкоў вядомы як удзельнік найбольш гучных і вядомых ваенных аперацыяў, як на тэрыторыі Расійскай Федэрацыі, так і па-за межамі. Такіх, як, напрыклад, вайна ў Чачэніі, аперацыя па анексіі Крыму. Акрамя таго, ён удзельнічаў у баявых дзеяннях на Каўказе, а ў 2019 годзе камандаваў расійскім кантынгентам у Сірыі. Сердюкоў атрымаў шмат дзяржаўных узнагародаў, ордэн мужнасці, медаль за ваенныя заслугі, а ў 2020 годзе Владзімір Пуцін прысвоіў генерал-палкоўніку званне Героя Расіі. Спадар Сергей, вось гэтая фігура Сердюкова, яна якім чынам упісваецца ў гэтую міратворчую місію АДКБ ў Казахстане? Ну, калі ўжываць тэрмін міратворчая місія, то, конечно, она ніяк этой фігура не упісваецца. Калі гаварыць пра палітыку, цяперашнюю палітыку Кремля, она, конечно, упісваецца абсолютно лагічна. Абсолютно лагічна. Там, між іншым, удзельнічаюць і тыя расійскія падраздзяленні, якія, вот, як і сам гэты Сердюкоў, бралі ўдзел у анексіі Крыму і ў дзеяннях на Донбасе. Гэта ўжо, так сказать, пацверджана. Россия просто выступае так, як в свой час Российская империя выступала жандаром Европы. Вот мы в школах у свой час вучили про то, что русский царизм, это там вот, подавили повстание в Угорщине и так далее, это жандар Европы. Вот зараз Путин апрануў на сябе таксама гэтыя штаны жандара, выступая жандарам, то бок ужо, так сказать, на постсоветской просторы. Он бы, конечно, дай ему волю и притиснул бы и Польшу, и Чехию, и Литву, и Латвию. Амбиции, я думаю, яго туды ідуць. Ну, а вось это Путин. Ну, а Лукашенко тут выступае в роли такой шестерки, калі яго, так сказать, на подхопе. Таксама, каб показаць, што без яго не абыдзецца, што ён таксама пры справах. Вот фактычна і все. Але я б сказаў бы, што гэта, конечно, ну, можа мець яшчэ такія большыя наступствы. Я маю на увазе вот тое, што все ж таки, калі гэтае паўстанне будзе падаўлена ў Казахстане, там асабліва не будуць разбирацца вот, у ментальнасці, у народнай памяці, там стрелялі гэтыя беларускія дэсантнікі, не стрелялі, вот конкретно гэтыя віцебляне, так, віцебскія дэсантнікі.
будзе лічыцца, што пры ўдзеле вось гэтых войскаў Расіі і Беларусі было падаўлена народнае паўстанне супраць дыктатуры. І гэта ні ў якім разе, ніякім чынам не паўплывае на, ну, скажем так, на сяброўскія адносіны паміж казахскім і беларускім народам. Гэта раны, якія, ну, у памяці, у ментальнасці народнай застаюцца на дзесяцігоддзі, на вялікі жаль. Спадар Сергей, таксама стала вядома, што затрымалі мужчыну за каментар пра Казахстан, і нават пакаяльнае відэа ўжо запісалі. Гэта такі новы ўзровень дна беларускіх спецслужбаў? Ну, я не ведаю, куды там ужо ніжэй падаць. Там просто, канешне, калі паглядзіш на вось гэтыя тэлеграм-каналы і хто вот тая лексіка, якую яны выкарыстоўваюць, ну, это просто, так сказать, нават дворовой Спадар Сергей, вось хацеў акурат вам сказаць, што ў тэлеграм-канале АНТ навіна пра адпраўку сілаў АДКБ у Казахстан была азаглаўленая «Красная армія отныне воссоздана». Ну, ведаеце, тут по вялікім рахунку здзіўляцца няма чаму. Таму што фактычна ва ўладзе ў Беларусі знаходзіцца КГБ, і губазік пры ім знаходзяцца чекісты. Это вот тое пакаленне чекістаў, якое было рэкрутаванае ўжо пры Лукашэнку, бо, скажем, у першыя гады незалежнасці, на пачатку 90-х гадоў, я ні ў якім разе не ідэалізую КГБ, але тады там былі, ну, пэўныя людзі, якія ўсё ж такі прыйшлі туды служыць сапраўды незалежнай Беларусі. Сапраўды гэта было. Я памятаю некалькіх афіцэраў, Заховы, Шушкевіча і гэтак далей. Я думаю, што я, так сказаць, не дрэннага ім сваім гэтым кампліментам нічога не зраблю, яны явно ўжо, так сказаць, на пенсіі тыя хлопцы, афіцэры. Але вось тое, што потым набіралася апошнія гэтыя 27 гадоў, гэта спецслужба, што КГБ, што губазік, што, так сказаць, вот гэтыя прокуратуры, это ніякія, конечно, не праваахоўныя органы, гэта цалкам, ну, нашчадкі, вот калі яны сябе называюць нашчадкамі Дзяржынскага, яны абсалютна маюць рацыю, гэта нашчадкі тэрарыста Дзяржынскага, Леніна, Сталіна, усіх гэтых. Якая у іх яшчэ можа быць лексіка? Конечно, Красная армія всех сильней, так сказать, и все такое. Это у іх гэта ў галовах. Ім просто, так сказать, ніякіх думак іншых у галаву не прыходзіць. Ну, гэта просто ганьба, конечно, на ўвесь свет, бо свет гэта бачыць і дзівіцца, як вось краіна ў цэнтры Европы літаральна за, ну, даволі хуткі такі час пераўтварылася ў некі запаведнік самага чорнага, што існавала ў свой час у савецкай камуністычнай імперыі. І вось гэтую чорную сілу Лукашенко цяпер дасылае у брацкі Казахстан. Дзякуй вялікі за гэтую размову. Сергей Навумчык, дэпутат незалежнасці, вядомы журналіст і публіцыст Радыё Свабода, быў з намі на наўпроставай сувязі.